Дарагія браты і сёстры, дарагія тэлегледачы, у гэты вечаровы час вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлеканал Віцебск. Сёння мы станем сведкамі і ўдзельнікамі святкавання Вялікадня найвялікшага свята ў каталіцкім касцёле. Вернікі на працягу ўсяго Вялікага посту рыхтаваліся да перажывання таямніцы Христовага ўваскрасення. Трансляцыя пасхальнай вігіліі у прамым эфіры адбываецца з касцёла Найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста ў Новаполацку. Сёння святочную літургію узначаліць біскуп віцебскі Олег Буткевіч. Сардэчна запрашаю вас, дарагія тэлегледачы, да плённага ўдзелу у гэтай радаснай урачыстасці ўваскрасення Хрыста. Супакой вам и с духом твоим. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвятейшую ноч, калі Пан наш Езус Христос перайшоў ад смерці да жыцця, касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы успамінаем памяць, ушануем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молимся. Боже, Ты праз свайго Сына спаслаў верным агонь Тваёй славы, асвяці гэты новы агонь і праз гэтае пасхальнае святло запаліў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага праз Христа Пана нашага. Адбылося асвячэнне агню. Для чалавека агонь з'яўляецца перш за ўсё вялікім дарам Бога, без якога жыццё на зямлі стала б немагчымым. Агонь збірае вакол сябе людзей, каб даць ім так патрэбную цеплыню і становіцца правадніком, асвячаючым людскія шляхі. Альфа і Омега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Праз свае святыя раны слаўныя няхай сцеражэ і ахоўвае нас Христос Пан. Амен. Касцёл у святле і агні бачыць сімвал самога Хрыста. Яго святло заяснела менавіта наймацней у ноч уваскрасення. Пасхал запальваецца ад асвечанага вогнішча. Паламнеючая свечка – гэта адзіная крыніца святла сярод пануючай зараз цемры. Менавіта Христус першы прайшоў праз браму смерці і стаў святлом, якое паказвае адзіную праўдзівую дарогу. Дарогу ад самоты, страху, эгаізму, да збаўлення, якое грунтуецца на любові да Бога і іншага чалавека. Мы бачым, як
вернікі запальваюць свае свечкі ад свечкі біскупа, ад пасхала, які толькі што быў асвечаны і благаслаўлёны. Святло сімвалізуе самого Хрыста. І парафія, якая сабралася ў гэтым цудоўным касцёле, будзе разам маліцца. Пакуль што ў цемры, гэта ёсць адметнасць літургіі сёння ў Новаполацку, што ўсе чытанні, якія будуць гучаць у касцёле, будуць чытацца падчас таго, калі будзе цемра навакол, аж да моманту, калі будзе заспяваны гімн «Глорыя». Мы бачым, як працэсія накіроўваецца ў бок касцёла. Біскуп разам са святарамі, з духавенствам, з асістай. Наперадзе бачым кадзідла з духмяным дымам, які напаўняе святыню ў Новаполацку. Таксама пасхал, сімвал уваскрослага Хрыста. Святло Христа, Мы чуем спеў «Святло Хрыста» і радасны адказ вернікаў «Дзякуем Пану Богу». Дзякуем за тое, што Христос ужо сярод нас, што Ён сапраўдны пераможца і наш Збавіцель. Парафія Найсвяцейшага Сэрца Пана Езуса – першая рыма-каталіцкая супольнасць у маладым горадзе Новаполацку. Яна ўтварылася 29 чэрвеня 1992 года, калі невялікая група католікаў на чале са спадаром Пятром Квяцінскім звярнулася да мясцовых уладаў з просьбай аб рэгістрацыі парафіі. 6 гадоў парафія вандравала па розных месцах, пакуль 14 верасня 1998 года не была асвечаная капліца, а 20 верасня 1999 года былі закладзеныя падмуркі пад новы касцёл, які мы цяпер якраз бачым на экране. Новая святыня была асвечана 11 снежня 2004 года біскупам Уладзіславам Бліном, ардынарыем Віцебскай дыяцэзіі. Чарговы раз прагучалі словы «Святло Хрыста» і радасны адказ вернікаў «Дзякуем Пану Богу». Праз хвіліну пачнецца ўрачысты спеў экзультыта, абвешчэння Пасхі. Гэта старажытны гімн, які пачынаецца словамі «Экзультет иам ангелик атурба целорум» – «Узрадуйцеся ўжо, хоры анёлаў у небе». Узгаданы спеў, як пахвала пасхальнай ахвяры Хрыста, заклікае да радасці жыхароў неба і зямлі і кажа пра асноўныя яе матывы. Паказваючы ўзнёсласць Божай справы адкуплення, касцёл словамі гімна узвялічвае Бога за гісторыю збаўлення. У воскресенні Хрыста сакрамент хросту і вызвалення ад граху. Z mŕtvych povstal Kristus, z mŕtvych povstal Kristus, z mŕtvych povstal Kristus. Z mŕtvych povstal Kristus, z mŕtvych povstal Kristus, z mŕtvych povstal Kristus. Z mŕtvych povstal Kristus, z mŕtvych povstal Kristus, z mŕtvych povstal Kristus. Z
Z mrtwych powstał Chrystus, z mrtwych powstał Chrystus, z mrtwych powstał Chrystus. Z mrtwych powstał Chrystus, z mrtwych powstał Chrystus, z mrtwych powstał Chrystus. Z mrtwych powstał Chrystus, z mrtwych powstał Chrystus, z mrtwych powstał Chrystus. Z mrtwych powstał Chrystus, z mrtwych Спеў powstał экзульта Chrystus. будзе выконваць пробаш наваполацкай парафіі ксёндз Александр Чайкоўскі. Паколькі спеў выконвацца будзе пры запальным пасхале, то і словы, і само святло яшчэ мацней выражаюць пасхальную таямніцу і радасць усіх ахрышчаных, якія сустракаюцца з Христом. Ужо сам пасхал паказвае на агонь, які вёў народ Ізраіля падчас выйсця з егіпецкай няволі, а таксама сімвалізуе Хрыста, сапраўднае святло свету, які прыходзіць да сваіх, каб збавіць. На корысть великого владара перамога. Веселися и земля, опромененная так узнеслым бляском. Господ вечного владара освятил тебе промень. Целый свет нехай отчуе, что он вольный от темры. Узрадуйся, костеле наша Мати, оздобленный зяннем искристого бляску. И нехай гучным спевом наполнится гэтая святыня. А вас прошу, браты наимилейшие, что захопляетеся ясностью полымя святого. Каб разом со мною призывали милосердность у всемогутного Бога. Нехай же той, кто без моих заслугов учинил мяне своим слугою, мяне святлом наполнить. Каб змог я узнести хвалу этой свечцы, праз Пана нашего Иисуса Христа, Своего Сына, який з Ним живе и владарить у едности Духа Святого. Бог праз усе веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердцы. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна і справядліва усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца Усімагутнага і Сына Яго адзінароднага Езуса Христа, нашага Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Он справедливому Айцу заплатил за долг Адама и своей кровью знищил запис стародавней вины. Это и есть тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка. И Яго крывёю освячаются дамы верников. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Это тая ночь, у якую прайцоў наших, сынов Израилевых, ты вывел з Египту.
і па сухім дне перавёў праз чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая рассеяла грахоў цемру святлом вогненнага слупа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Хрыста на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае у супольна святых. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Это тая ноч, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. Нічога б мы не атрымалі з дару жыцця, калі б не прыйшло збаўленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Якая ж дзівосная для нас твоя ласка, о, якая невымоўная любоў, каб адкупіць слугаў, ты аддаў сына. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Справядлівы сапраўды абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладзіла смерць Хрыста. О, шчаслівая віна, якую знішчыў такі вялікі адкупіцель. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христос паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, аб якой напісана: і ноч, як дзень, будзе яснай, а таксама ноч маё святло і мая раскоша. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Святасць гэтай начы праганяе злосць, змывае правіны і вяртае ласку паўшым, а радасць смутным, знішчае нянавісць, яднае ў згодзе і скарае зямныя ўлады. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У гэтую ноч поўную ласкі прымі, Ойча святы, вечаровую ахвяру праслаўлення, якую табе складае святы касцёл, урачыста ахвяруючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку. Плён працы пчалінага рою. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы ўжо ведаем значэнне гэтага васковага светача, які на ўшанаванне Бога запальвае яркі пломень. Хоць ён аддае частку свайго святла, аднак жа застаецца нязменным і нічога не губляе, бо жывіцца воскам, які дала працавітая пчала, каб утварыць гэтую каштоўную паходню. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
сапраўды благословленная ночь, якая вырвала здабычу з рук египтянаў і узбагатила габрэяў. Ноч, у якую злучаюцца справы нябесныя з зямнымі, Божия з людскими. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Упросим Тебе, Пане, каб светач, што на хвалу імя Твайго ахвераваны, палы мне ў нястомна, рассеиваючи темру этой ночи, и принятая Тобою, як приемный водар, нехай злучится со святлом небесным. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай же он полымнее аж до світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца, Иисус Христос, Сын Твой з мёртвых паўсталы, які асвяціў род людскі сваёю яснасцю, и с Тобой живе и владарить на веки вечные. Толькі што прагучаў Дорогие браты и гімн сестры, «Экзультит». урочисто Наступае розпочавши другая пасхальную частка пасхальнай вігіліі, вігілію, літургія со слова. спокойным сердцем Галоўны цэлебрант послухаем Божие заахвочвае Слово, нас цяпер да слухання розважаем, Божага як у Слова, мінулыя часи Бог якое ратуе, збавіў народ узмацняе свой і прыносіць нарэшце збаўленне. паслаў нам свайго Сённяшняя Сына, літургія слова незвычайна багатая і змяшчае некалькі чытанняў. Яна паказвае лучнасць старога запавету з новым і спаўненне словаў старога запавету ў пасланні Хрыста. Пасля кожнага чытання наступае псальм і малітва, якая сцвярджае спаўненне словаў Святога Пісання у Христе. У воскрослый Христос, гэта новы Адам. Праз Христа, праз Яго хрышчэнне мы атрымліваем Яго новае жыццё. Чытанне кнігі быцця. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Зямля ж была безладдзем і пустэчаю, і цемра Пачатак была над першай паверхняй кнігі Святога бездны. Пісання апісвае нам стварэнне свету і стварэнне чалавека. Жывіце і размнажайцеся, напаўняйце зямлю, валодайце ёю. Бог закладае ў чалавецтва вялікі патэнцыял, які можна раскрыць толькі ў супрацоўніцтве з Божай ласкай. Пройшов везде вечір і раніця першого дня. І сказаў Бог: «Нехай станецца скляпенне пасярод водаў, і нехай яно аддзеліць воды ад водаў. І ўчыніў Бог скляпенне, і аддзеліў воды, што пад скляпеннем, ад водаў, што над скляпеннем. І так сталася. І назваў Бог скляпенне нябёсамі». Так пройшов везде вечір і раніця другого дня. Пане мой Боже, Ти вельми великий, у величі красу Ти обранувся, святлом висушатая вкутався Ти, небеси розкинув, як полотний шатра. Ты поставил землю на яе слупах, и не може яна похиснуться навеки. Бездоннями, як
як шати покритыя є, понад горами води стояли. Так пройшов везде вечір і раніця другого дня. И сказал Бог: нехай зберутся воды, что под небесами в одно место, и нехай з'явится суша. И так сталося. И назвал Бог сушу землею, а збор водов морем, и убачив Бог, что это добро. И сказал Бог: нехай земля выдасть зеленину, траву, что рассевая насенне, и плодовое древо, что дає плод поводле гатунку свого, у яким насенне його. И так сталося. И выдала земля зеленину, траву, что рассевая насенне поводле гатунку свого, и древо, что дає плод, у яким насенне поводле гатунку його. И убачив Бог, что это добро. Так пройшов везде вечір і раніця третього дня. И сказал Бог: нехай станутся святилы на небесном скляпенні, каб отделили день от ночи, каб вызначали певные часы, дни и годы. Нехай станутся яны святилами на небесном скляпенні, каб освятлять землю. И так сталося. И учинил Бог два святилы великие, святило большее, каб кировало днем, и святило меньшее, каб кировало ночью и зорки. И зместил их Бог на небесном скляпенні, каб освятлять землю и кировать днем и ночью, и отделять святло от темры. И убачив Бог, что это добро. Так пройшов везде вечір і раніця четвертого дня. Хвалите Пана з неба, хвалите Його на вишинях небесних, хвалите Його всі Його аньоли, хвалите Його всі войски Його, хвалите Його сонце і місяць, хвалите Його всі ясні зори, хвалите Його небеси небеса, и все воды, что под небесами. Так пройшов везде вечір і раніця четвертого дня. И сказал Бог: нехай закишать воды живыми створеннями, и нехай птаство летая над землею под небесным скляпеннем. И створил Бог великих морских рыб и усялякое живое створение, что ползая и кишить у воде поводле ихнего роду, и усялякое птаство крылатое поводле роду ягоного. И убачив Бог, что это добро. И благословил их Бог, кажучи: плодитеся и размножайтеся, и наполняйте воды у морах, и птаство нехай множится на земли. Так пройшов везде вечір і раніця п'ятого дня. И сказал Бог: нехай земля выдасть живые створения поводле роду своего, живелу, паузунов и диких зверов поводле роду своего. И так сталося. И створил Бог диких зверов поводле их роду, живел поводле их роду, и усіх земных паузунов поводле их роду. И убачив Бог, что это добро. И сказал Бог: учиним человека поводле нашего в образу и нашего подобенства. Нехай панує над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усею землею и над усяляким паузуном, что ползая по земли.
И створил Бог человека поводле своего вобразу, поводле Божьего вобразу створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог и сказал им: плодитесь и размножайтесь, наполняйте землю и володайте ею, пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над усими живыми истотами, які рухаются по землі. И сказал Бог: вось я даю вам усялякую траву, что рассевае насенне по всей землі, и усялякое древо, плод якого рассевае насенне, каб яны былі вам на спажиток. А усім живым істотам на землі, усялякому небесному птаству і усяму, что ползае по землі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажиток усялякую зеляніну. І так сталася. І убачыў Бог усё, што ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Пройшов везде вечер и раніця шостого дня. Пане наш володар, як узвеличено ім'я Твоє по всій землі, чим я чоловік, що Ти пам'ятаєш края его, и Сын человечий, что доведываешься Его, не шмат Ты поменьше Его пред анёлами, Ты слава и гонором охутал Ты Его, зравил Его Господаром над творами Твоих рук, и все Ты поклал Ему под ноги. Так пройшов везде вечер и раніця шостого дня. Так были завершены небесы и земля, и усё ихнее войско. И скончил Бог у сёмы день працу свою, якую зрабіў, и на сёмы день адпачыў ад усёй працы сваёй, якую зрабіў. Гэта Слово Божие. Молимся. Боже, Ты дивосно створил человека и еще дивоснее отскупил его. Просим Тебе, умацуй нашую волю, каб мы могли супротстоять спокусам греху и стали годными радости вечной. Праз Христа Пана нашего. Другое читання, Ахвяра яке Авраама, пачуємо якою сьогодні з'являється під час його пасхальної єдиний син вігілії, Ісаак, так само це походить з предказання книги Ахвяри «Биття». Христа. У ім ми Одиного сина пачуємо про спрадвечного виключний Отця. довір Авраама до Бога. Уратаванне Ісаака ад смерти. Ахвяра Авраама – гэта правобраз будучай ахвяры Айца Нашу Нябеснага, воскресіння які у Христі не праз пашкадуе хрест свайго Сына, падмацавана каб моцнай збавіць вірай у людзей. тое, што кажа Бог. Читання книги «Биття». У тыя дні выпрабоўваў Бог Абрагама і сказаў яму: «Абрагаме». І ён адказаў: «Гэта я». Бог сказаў: «Возьми сына твайго адзінага, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на ўсеспаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе». І прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог. І працягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго.
Але анёл пана паклікаў яго з неба і сказаў: «Абрагаме, Абрагаме!» Ён адказаў: «Гэта я». Анёл сказаў: «Не падымай рукі тваёй на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне». Узняў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. Анёл пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: «Прысягаю, кажа пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўлю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе і як пясок на беразе мора, і патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх, і атрымаюць благаславенне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго». Гэта Слова Божие. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, Ён лёс мой трымае. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо Ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхлані і не дасі святому Твайму убачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, поўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Молимся. Божие у наши часы зяють давние Твои цуды, бо як раней Твоею моцею вызволил Ты один народ от пераследу фараона, гэтак цяпер праз воды хросту вядзеш усе народы да збаўлення. Учені, каб усе люди сталіся духовными дзецьмі прайца Абрагама и досягнули годности обраного народа праз Христа Пана нашего. Пасха азначае пераход.
Так як яўрэі, выходзячы з егіпецкага палону, перайшлі праз Чырвонае мора, так і мы, прадстаўнікі Божага народу, пакліканыя перайсці ад смерці да жыцця, ад граху да святасці. Тым больш, што дарогу нам паказвае уваскрослы Езус. І праўдзівай свабоды. Пасля гэтага чытання не гаворыцца гэта Слова Божае, а не дзякуем Пану Богу. Гэта выразіць спеў, які будзе далейшым працягам чытання. Разам з Маісеем і сынамі Ізраіля хочам падзякаваць Пану за вызваленне з няволі граху і смерці. Гэтыя цуды паўтараюцца і сёння у велікодных сакраментах. Читання книги Зиходу. У тыя дні сказаў пан Маісею: «Чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць. А ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і падзялі яго. І пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны услед за імі. І пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я, пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім. І была хмара цёмная для адных і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Майсей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў замяшанне войска іхняе і падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І сказалі егіпцяне: «Уцякаем ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Майсею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Майсей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, які ўцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх. І ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Майсею, слузе ягонаму.
Тады Майсей і сыны Ізраіля заспявалі песню Пану. Спяваю Пану, бо Ён звисився. Спяваю Пану, бо Ён звисився. Спяваю Пану, бо Ён звисився, коня і вершника Його скинув гору. Пан моя сила и моя песня, и Он стал моим збавлением. И Он мой Бог, я Его прославляю, и Он Бог Отца моего, узвеличу я Его. Спяваю Пану, бо Ён звисився. Пан могутний у боротьбі, Його ім'я всемогутний. Колесниці фараона, Його войска Ён кинув у море. Лепшие бояри ягоные потонули у Червоном море. Спяваю Пану, бо Ён звисився. Бездна їх проглинула, і вони зійшли у глибині. Правиця Твоя, Пане, прославлена моцою. Правиця Твоя, Пане, перемогла ворога. Спяваю Пану, бо Ён звисився. Ти вивів народ свой і посадив його на гори спочини своєї, на місце, якою чинив своїм жилям, Пане. У святині Пана, якую звели Твої руки, Пан володар навеки і назавсьоди. Спяваю Пану, бо Ён звисився. Молимся. Всемогутный вечный Боже, отданные, одиная надея свету, Ты в устнами пророков обвестил таямницы, что сполняются сёння. Умацуй ласкаво прагнення Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхненню узрастают цноты Твоих верных. Прос Христа Пана нашего. У черговому читанні Пророцтво знову ми Ісаї, почуємо слово пророка Ісаї, який закликає людей шукати Бога усім серцем. Вельми часто життя чоловіка становится подобным на сухую, спустошенную землю, якой не хапае толькі одного – живой воды. Бог може оживить любую пустыню, але для пераменаў патрэбная людская воля, патрэбнае вяртанне. Идите, купляйте без сребра и без платы вино и молоко. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца?
Слухайте уважливо мяне і спажывайце добро, і няхай душа вашая натешится туком. Схилите в ухо свое и придите до мяне, послухайте, и жить будет душа ваша. И дам вам заповед вечный, нязменные ласки для Давида. Вось я учинив его для народов сведком, проводыром и наставником для народов. Вось ты покличешь народ, якого не ведал, и народы, якія не ведали тебе, побегут до тебе, деля Пана Бога твоего и святого Израиля, бо ён уславил тебе. Шукайте Пана, покуль ён дозволяє знайсці себе. Кличьте его, покуль ён близко. Няхай безбожный покине шлях свой, а человек беззаконный свои намеры. Няхай вернется до Пана, и ён змилуется над им, до Бога нашего, бо ён щодрый на пробачення. Бо мае думки – гэта не ваши думки, и ваши шляхи – не мае шляхи, кажа Пан. Бо як небесы возвышаются над землею, так шляхи мои над шляхами вашими, и думки мои над думками вашими. Подобно як дождь и снег падае з неба и туды не вяртаецца, але поить землю и робить ее уродливой, и она родить, и приносить плен сейбиту, и хлеб для того, кто есть, так и слово мое, якое выходит з вуснов моих, не вернется до меня без плену, покуль не сполнить тое, что я хотел, и с поспехом досягне того, дзеля чаго я послал его. Гэта Слово Божие. Келих, який дає нам Бог, кров заповіту на крижі за нас пролитая. Келих, який дає нам Бог, кров заповіту на крижі за нас пролитая. Яка дячить мне, Пану, за все его добродействы для мяне. Шару збавлення узниму, имя Пана я кликну. Келих, який дає нам Пан, кров заповіту на крижі за нас пролитая. Очима Пана, дорога смерть Его святых. Я ж слуга Твой, сын Твоей служки, Ты мои путы развязал. Келих, який дає нам Пан, кров заповіту на крижі за нас пролитая. Молимся. Боже, неизменное, муцевечное святво, глянь ласкаво на весь костел святый, и здейсняючи одвечный намер Твою супокой, исполняй справу человечего збавления. Нехай весь свет спознає и убачить, что Ты зруйнованное подымаешь, состарелое обновляешь и все вертаешь до першопочатковой целостности. Праз Христа, от якого все взяло початок, який живе и володарит на веки вечные. Пророк Езехіель у наступному читанні говорить про очищення.
Пасля першароднага граху прырода чалавека аслабленая і падаецца спакусам. Аднак Бог кажа: «Дам вам новае сэрца і новы дух. Забяру сэрца каменнае і дам сэрца з плоці». Той, хто жыве ў еднасці з Богам, можа перамяніцца. Перамены да лепшага немагчымыя без Божага бласлаўлення. Сыне чалавечы, дом Ізраіля жыў на зямлі сваёй і зганьбіў яе паводзінамі і учынкамі сваімі. І я спаслаў на іх гнеў мой за тое, што пралівалі кроў на зямлю і знеслаўлялі яе ідоламі сваімі. І раскідаў іх сярод народаў, і яны рассеяліся па землях. Я судзіў іх паводле іхніх паводзінаў і учынкаў. І прыйшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, бо казалі пра іх, што гэта народ Пана, і што з зямлі ягонай выйшлі яны. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое зняславіў дом Ізраіля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраіля, што так гаворыць Пан Бог: «Не для нас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І я свячу вялікае імя маё, зняслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог, калі моя святасць праявіцца ў вас перад вачыма іхнімі. І я вазьму вас з народаў, і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашую, і акраплю вас вадою чыстую, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае і дух новый унутро вашее, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці. І дух мой удыхну унутро вашее, і зраблю так, што вы будзеце хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх. І будзеце жыць на зямлі, якую даў айцам вашым, і будзеце народам маім, і я буду вашым Богам». Гэта Слово Божие. Молимся. Боже, наставлениями старого и нового заповету Ты рыхтуешь нас до пасхальной таямницы. Дай же нам зразуметь Твою милосердность,
каб атрыманне дароў, якімі ты цяпер нас надзяляеш, умацавала ў нас надзею на дары вечныя. Праз Христа Пана нашага. Наступае радасны гімн «Хвала на вышынях Богу, Глорыя». Ён спяваецца падчас кожнай урачыстай святой імшы, але традыцыйна звязаны ўсё ж з Вялікаднем. Ён нясе ў сабе перапрашэнне, праслаўленне і пакорную просьбу да Бога, валадара стварэння. Глорыя – гэта самы старажытны гімн касцёла, і яго праспявалі анёлы пастухам недалёка Бэтлеему падчас нараджэння Хрыста. Яго спявае касцёл у сваёй літургіі ўжо ад 3-го стагоддзя. Яго спяваем і мы, хрысціяне 21-го стагоддзя. Часам пасля доўгага падарожжа мы вельмі здзіўляемся, калі нечакана бачым нашу мэту. Падчас пасхальнай вігіліі можа ўзнікнуць падобнае ўражанне. Пераход ад прароцтваў старога запавету да поўнай прыгажосці Вялікадня адбываецца імкліма і амаль незаўважальна. На алтары запальваюцца свечкі і ўсё рыхтуецца да святой імшы. Скончылася чаканне і наступае Вялікдзень. Змилуйся над нами, бо толькі ты святы, толькі ты наш Пан, толькі ты найвышэйшы, Езус Христе, з Духом Святым у хвале, Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты освятляешь гэтую найсвятейшую ночь славою з мертвых повстання Пана. Оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, каб обновленные телом и душою мы отдано Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живее владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Урачысты спеў Глорія быў пераходам са старога ў новы запавет. Абяцанні спаўняюцца. Апостол Павел у сваім пасланні нагадвае, што пасхальная таямніца рэалізуецца ў кожным з нас праз хрост. Нашае жыццё павінна быць напоўнена верай і адданасцю Богу. Мы распачалі новае жыццё. Ужо распачалося наша ўваскрасенне. Як выраз удзячнасці і радасці, зноў заспяваем велікоднае «Аллилуйя». Гэта вокліч радасці і прывітанне ўваскрослага Пана, які жыве і прысутнічае сярод нас. Чытанне паслання святого апостола Паўла да рымлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную хрысціліся? Дык вось, мы пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаны з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам уваскрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве,
дык жыве дзеля Бога. Так і вы. Лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога ў Хрысце Езусе. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Великодны спеў «Аллилуйя», які выконваецца вельмі ўрачыста падчас літургіі і як частка іншых пасхальных спеваў, таксама кіруе думкі і сэрцы вернікаў да праслаўлення Бога ў радасці сустрэчы. Святы Аўгустын захвочваў, каб на зямлі спяваць гімны хвалы дзеля ўмацавання ў радасным імкненні да неба, каб не паддацца маркоце. «Спявай і ідзі», казаў святы. Менавіта ў дарозе, зямным вандраванні, сярод падзей штодзённасці, праслаўленне Бога, радасны спеў у сэрцы і на вуснах спрыяе асабістаму ўзрастанню радасці, дзялення верай, надзеяй і любоўю з іншымі. Евангелие, якое мы зараз пачуем, гэта кульмінацыя літургіі слова. Яно распавядае нам сёння аб факце ўваскрасення Хрыста. Няма яго тут, кажа анёл, ён уваскрос. Праўда пра тое, што Бог жыве, што ён перамог смерць, будуе касцёл і ўмацоўвае яго на працягу стагоддзяў. Уваскрасенне Хрыста напаўняе сэнсам і нашае асабістае існаванне. Калі мінула субота, Марыя Магдалена і Марыя Якубова і Саламея купілі пахнучыя алеі, каб пайсці і намасціць Езуса. І вельмі рана, у першы дзень тыдня, прыходзяць да магілы, калі ўзышло сонца, і кажуць між сабою: «Хто адсуне нам камень ад уваходу ў магілу?» І, паглядзеўшы, бачаць, што камень адсунуты, а ён быў вельмі вялікі. І, увайшоўшы ў магілу, убачылі юнака, які сядзеў з правага боку, апрануты ў белае адзенне, і вельмі спалохаліся. А ён кажа ім: «Не бойцеся, шукаеце Езуса Назараніна, укрыжаванага. Ён уваскрос, яго тут няма. Вось месца, дзе паклалі яго. Але ідзіце, скажыце вучням ягоным і Пятру, апярэдзіць вас у Галілеі. Там яго ўбачыце, як ён сказаў вам». Гэта слова Пана.
Толькі што мы выслухалі слова Евангелія, а праз хвіліну наступіць момант казання. Да нас звернецца з пастырскім словам біскуп віцебскі Олег Буткевич. Поважаныя браты и сестры, дорогие парафияне, парафии Наисвятейшего Сердца Иисуса тут, у Новополоцку, дорогие гости парафии, и все те, кто зараз єднається з нами для своих экранов, телевизоров, праз телебачення. Дорогие дыецезіяне, особливо те з вас, хто сьогодні не мае по розных причинах магчымасці быць у касцеле. Молимся за вас, отуляем вас нашей молитвой, тому адчувайте сябе у лучнасці з нами, як один святы Христовы касцёл. У Вялікі чацвер, 3 дні тому, падчас святой імшы вячэры Пана, мы распачалі святкаванне пасхальнага трыдома, перыяду, у якім разважаем над тым, што Бог здзейсніў у сваім сыне, каб вызваліць чалавека з няволі, граху і смерці. Ідучы за евангельскім апавяданнем, трымаючыся старажытнай традыцыі праз літургію, крок за крокам, наноў перажываем апошнія гадзіны жыцця Езуса Христа, у якіх здзейснілася яго пасхальная ахвяра. І зараз, калі прагучала ўжо радасная аллелюя, мы абвяшчаем перамогу Божай мудрасці, Божай сілы і Божай любові над зламыснымі намерамі ворага і іх наступствамі. Асабліва хацелася б падкрэсліць думку аб тым, што пасхальнае свята – гэта перадусім свята перамогі Божай любові, ахвярнай і міласэрнай, якая потрапіла знесці увесь цяжар шатанскай падступнасці і людскога граху і няўдзячнасці. Знак гэтай перамогі і яе сталай прысутнасці быў устаноўлены падчас апошняй вячэры тут, у гэтым касцёле. Асаблівым чынам успрымаецца той момант, дзякуючы вось таму барэльефу ў галоўным алтары, які зараз знаходзіцца за маімі плячым. Бярыце і ешце, гэта маё цела. Бярыце і піце, гэта кроў мая, і гэта рабіце на ўспамін пра мяне. Устанаўленне Эўхарыстыі – гэта найвышэйшае праяўленне Божай любові да чалавека, якая прымусіла Христа застацца сярод людзей пад знакам хлеба і віна. Бо любоў заўсёды крые ў сабе жаданне быць блізка таго чалавека, якога любіш. Устанаўленне Эўхарыстыі папярэдзіў яшчэ адзін знак – абмыццё ног. Настаўнік мые ногі сваім вучням, святы грэшнікам, Бог свайму стварэнню. Свет дагэтуль не бачыў большага прыкладу пакоры. Ці можна мець пасля гэтага аргументы, каб не рабіць гэтак сама, хоць і ў іншых варыянтах адносна сваіх бліжніх? Пасля будзе аліўны сад, Вялікая пятніца, несправядлівы суд, крыжовы шлях, кальварыя і нарэшце смерць. Гэта чарговае аб'яўленне ахвярнай і міласэрнай любові Бога, якая у найбольш цяжкі час і балючы момант усёй гэтай трагедыі будзе ўсклікаць: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». І вось зараз мы з вами удзельнічаем у літургіі святой ночы, літургіі пасхальнай вігіліі найбольшага хрысціянскага свята ў воскресення Езуса Христа. Мы не проста святкуем, успамінаючы тыя падзеі, але сапраўды перажываем Пасху Христа у ім і разам з ім. Паўната ўдзелу ў яго перамозе, вядома, залежыць і ад глыбіні перажытага намі
перыяду падрыхтоўкі да гэтага свята, часу Вялікага посту. Бо менавіта ён павінен быў распачаць гэты працэс пераходу ад цемры да святла, ад прыгнечанасці да супакою, ад зняволенасці да свабоды, ад смерці да жыцця. Чым больш вернымі былі мы гэтай практыцы ў часе падрыхтоўкі да Вялікадня, тым больш глыбокімі для нас будуць і наступствы Христовай перамогі. Калі мы сапраўды сур'ёзна падыходзім да таго, што кажа нам Божае Слова, і імкнемся наследаваць прыклад Хрыста ў сваім жыцці, то, гледзячы зараз на пустую магілу збаўцы, можам мець пэўнасць, што і нашая магіла калісьці не затрымае нас навечна. Езус Христус адабраў смерці такую ўладу. Калі вера для мяне гэта не проста набор прыгожых абрадаў, але сродак, які дазваляе знайсці жывога Бога, можна не баяцца не толькі магілы, але як канчатковага прыстанішча чалавека ў гэтым свеце, але і ўсяго таго, з чым пагражае свет чалавеку яшчэ пры жыцці: войнаў, катаклізмаў, напружанасці ў грамадстве паміж дзяржавамі. На ўсё гэтае Езус мае адзін адказ: не бойцеся, будьце адважнымі, я перамог свет. Калі паспрабаваць акрэсліць прычыны тых найбольшых пагрозаў сучаснага чалавецтва, такія як тэрарызм, няспынныя міжнародныя канфлікты з пагрозай нават сусветнай вайны, сацыяльная несправядлівасць, абясцэньванне людскога жыцця і яго знішчэнне так званымі ў двукосі гуманнымі сродкамі пры дапамозе тымі самымі ў двукосі гуманнымі метадамі, маецца на ўвазе тут аборт і эўтаназія, трансфармацыя самога паняцця чалавека і міжчалавечых адносінаў, то іх агульнай крыніцай можна смела назваць адну прычыну – заняпад духоўнага жыцця чалавека. Чалавецтва вельмі хутка пайшло наперад у тэхнічным плане. Усё менш звяртаючы ўвагу на свой духоўны стан і маральныя нормы жыцця. Інакш кажучы, мы навучыліся рабіць вельмі, сучаснай мовай кажучы, прадвінутую тэхніку, ствараем штораз то больш неверагодныя тэхналогіі і перадусім, магчыма, у ваеннай сферы, але часта не задумваемся над наступствамі яе выкарыстання. Больш таго, бунтуемся, калі абмежаваннем для той ці іншай тэхналогіі становіцца маральная норма альбо духоўная матывацыя. Гэта пагражае тым, што ў пэўным моманце можна згубіць усялякія арыентыры, і тады ўвесь гэты тэхнічны набытак чалавецтва сапраўды можа прывесці да глобальнай катастрофы. Папа Бенедикт XVI у сваёй энцыкліцы «Caritas in Veritate» «Любоў у праўдзе» піша наступным чынам: тэхніка вельмі прывабная для чалавека, таму што вызваляе яго ад фізічных абмежаванняў і пашырае яго далягляды. Але чалавечая свабода застаецца сабой толькі тады, калі на захапленне тэхнікай адказвае рашэннямі, прынятымі з маральнай адказнасцю. Таму неабходная фармацыя да этычнай адказнасці ў карыстанні тэхнікай. Канец цытаты. Без гэтай адказнасці сучасныя вынаходніцтвы замест таго, каб дапамагаць вырашаць тыя ці іншыя праблемы, становяцца нярэдка прычынай пагрозаў і небяспекі. Гэта, вядома, не азначае, што яны самі па сабе шкадлівыя. Аднак без уласцівай матывацыі іх выкарыстання, на жаль, губляюць рацыю свайго існавання. Вяртаючыся да той самай энцыклікі папы Бенедикта XVI, узгадаем яшчэ адзін яе ўрывак. Папа кажа: акрамя матэрыяльнага росту, развіццё павінна таксама ахопліваць
духоўны рост, бо чалавек адзін і целам, і душою, народжаны стваральнай любоўю Бога і прызначаны да вечнага жыцця. Чалавек развіваецца, калі духоўна ўзрастае, калі яго душа ведае сябе, а таксама праўду, зародак якой Бог змясціў у ім, калі вядзе дыялог з самім сабою і са сваім стварыцелем. Застаючыся здалёк ад Бога, чалавек застаецца неспакойны і хворы. Канец цытаты. Таму па-сапраўднаму перажытая Пасха праз вяртанне нам еднасці з Богам і аднаўленне духоўнага жыцця пазбаўляе падмурку наш страх і безнадзейнасць. Маючы свабоду дзяцей Божых, мы атрымліваем супакой і упэўненасць перад абліччам усялякіх жыццёвых выпрабаванняў. Нават не маючы магчымасці вялікага ўплыву на глобальныя працэсы, якія адбываюцца сёння ў свеце, праз веру заўсёды маем магчымасць захаваць сваю тоеснасць створанага на Божы вобраз і падабенства чалавека і не разгубіцца у штораз то больш бурлівай плыні жыцця. Няхай свята Христовага Воскресення стане для вас, дарагія браты і сёстры, крыніцай сапраўднай надзеі і упэўненасці ў заўтрашнім дні, асвечаным Божай праўдай і святлом пераможнага збаўцы. А кожнае цярпенне і выпрабаванне няхай ператворыцца ў прынятую Христом ахвяру і стане вашай заслугай у нябесным валадарстве. Святла, радасці і супакою, а таксама веснавога настрою. Со святом. Цяпер адбудзецца абрад благаславення вады для акраплення. Вода з'яўляецца істотным элементам, неабходным для жыцця. Таму яна з'яўляецца таксама знакам, распачынаючым Божае жыццё ў чалавеку у сакраменце хросту. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён нас міласціва адновіць, каб мы заставаліся вернымі Духу Святому, якога мы прынялі у сакраменце хросту. Наступае момант літургіі хросту, падчас якой будзе асвечаная вада і будуць акропленыя вернікі. Самого хросту сёння ў Новаполацкім касцёле не прадугледжана, але будуць паўтораны прысягі сакраменту хросту. Пане наш Божа, дапамажы ласкава нам, Тваім верным, бо, чуваючы ў гэтую найсвяцейшую ноч, мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Выслухай ласкава нашыя малітвы і асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць ніва, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце праз ваду, якую Христус асвяціў у Иордане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашую сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў гэтую найсвяцейшую ноч. Праз Христа, Пана нашага. Амén. Дарагія браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу мы ў сакраменце хросту былі пахаваныя з Христом у смерць, каб разам з ім і увайсці ўжо ў новае жыццё. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх
Мы калісьці выракліся злога духа і яго справаў і паабяцалі служыць Богу ў святым каталіцкім касцёле. Таму зараз пытаюся у кожнага з вас. Паміраць з Христом, каб затым зіму воскрэснуць, гэта неаднаразовая падзея. Гэта штодзённы станоўчы выбар. На заканчэнне літургіі хросту кожны з прысутных чарговы раз выракаецца сатаны і ўсяго, што вядзе да граху, а вызнаючы сваю веру, пастанаўляе пры дапамозе воскрослага Хрыста жыць паводле яго Евангелля. Галоўнай прычыны граху. Выракаюся. Ці верыш у Езуса Хрыста, у Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які уваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, у воскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амин. Без вады чалавек не можа жыць. Гэта агульнапрызнаны факт. Але духоўнае жыццё таксама павінна нечым падмацоўвацца. У касцёле мы прымаем святыя сакраменты і сакраменталіі. Аднак святая вада не можа нікога на сілу асвяціць. Каб прыняць удзел у духоўным багацці касцёла, неабходна свядома і добравольна прыняць Божую ласку. Акрапленне вернікаў асвечанай вадой не з'яўляецца нейкім магічным дзеяннем. Яно дапаўняе наш свядомы выбар Бога, прыпамінае пра наш уласны хрост і нябеснае валадарства, да якога мы ўсе пакліканы. Да нашага нябеснага Айца, як адна сям'я дзяцей Божых, скіруем зараз нашыя супольныя малітвы. Наступае малітва верных, момант, калі касцёл узносіць свае просьбы да Бога ў розных патрэбах, звяртаецца да яго абрашэнні праблемаў сучаснага чалавека і грамадства, малітва, у якой увесь касцёл далучаецца да малітваў паасобнага хрысціяніна. Абвяшчаў свету з мёртвых паўстання Хрыста і быў сведкам яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Молімся за прысутнага сярод нас біскупа Алега і за ўсіх пастыраў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны умацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся за самотных і хворых людзей, каб ласка адкуплення умацоўвала іх надзею на перамогу. Цябе просім. Молімся за людзей, паяднаных з Богам праз сакрамент пакаяння, каб з Эўхарыстыі чэрпалі сілы для трывання ў добрым. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб нашае жыццё было падзякую Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Усемагутны Божа, праз ахвяру Твайго наймілейшага Сына Ты сабраў усіх людзей у адну сям'ю дзяцей Божых. Прымі ласкава нашыя малітвы, якія шчырым сэрцам узносім да Цябе праз Хрыста, Пана нашага. Мы аднавілі ў сабе ласку святого Хроста, праз які мы воскреслі ў Христе да новага жыцця. Цяпер уваскрэслы Пан запрашае нас на сваю пасхальную вячэру. Наступае момант ахвяравання дароў. Мы бачым, як падыходзіць працэсія да алтара. Маленькія прадстаўнікі Наваполацкай парафіі прыносяць хлеб і віно, якія неабходныя для эўхарыстычнай ахвяры. Без гэтых дароў не можа адбыцца святая імша. І таксама без вернікаў і іх актыўнага ўдзелу не можа адбыцца касцёл. Літургія гаворыць нам пра важнасць ахвяравання самога сябе, свайго часу, сваёй працы для касцёла і наогул для другога чалавека. Біскуп Алег будзе ўзносіць спачатку хлеб, а потым віно са словамі «Благаслаўлёны ты, Пане Божы сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб і віно». Душа
Еўхарыстычная малітва пачынаецца прэфацыяй. Галоўны цэлебрант кажа: «Угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму». Біскуп заклікае нас узнесці свае сэрцы да Бога і не падаць духам, нават калі жыццёвыя складанасці пераследуюць нас. Еўхарыстыя азначае падзяку, калі мы дзякуем усімагутнаму Богу за вечнае жыццё, якое Ён нам прапануе. Спеў «Санктус», які цяпер гучыць, прыпамінае нам пра тое, што Бог святы, і Ён да святасці заклікае таксама і нас. Што значыць быць святым сёння? У кантэксце чалавечых праблемаў і катастрофаў сённяшняга свету можна сказаць, што святасць – гэта дабрыня, любоў, гэта міласэрнасць. Такі наш Бог, і такім павінна быць чалавецтва. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Действою, мощью Духа Святого Ты все оживляешь и освещаешь, и неостыдно сбираешь народ свой, как от восхода солнца и до западу складал имени Твою чистую оферу. Тому, у едности с усим костелом, у наисвятейшую ночь, с мертвых повстания Пана нашего Иисуса Христа, праз Его покров... Наступае кульмінацыйны момант святой імшы, калі біскуп у канцэлебры са святарамі прамовіць словы кансакрацыйнай малітвы. Гледзячы на хлеб і віно ў руках пастыра дыяцэзіі, мы усведамляем, што прымаем удзел у самай таямнічай містэрыі, калі Бог прыходзіць на алтар. Калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы благословіў, ламаў и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано».
святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела, и прими его, яко хвяру, якой Ты пожелал быть милостивым. Дозволь ко мне, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у кресте. Нехай Он сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, со святым Юзефом яе абраннікам, со святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мученикамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы, умацаваць у вере любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Заслугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Олегам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народом Тобою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стоит перед Тобою. О добрый Ojcze, łaskawo zjednaj z sobою усіх rozsianych po świecie dzieci Twoich, naszych pomierłych, bratów i siostr i усіх, kto u łasce Twojej odeszł z tego światu, miłościwa przyjmij u władarstwa Twoje, gdzie i my spadaемся być, kab razem z nimi zawsiody radować się Twojej chwale, przez Chrysta Pana naszego, przez jakogo adorujesz świat usielakimi dobrotami. Раз Христос, Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Называемся детьми Божьими. Апошнім этапам Эўхарыстыі з'яўляецца абрад камуніі. Кожны, хто жадае прыняць Христовае цела, павінен сур'ёзна да гэтага падрыхтавацца. Таму біскуп заклікае нас да найцудоўнейшай малітвы хрысціянства «Отче наш». Гэтая малітва з'яўляецца выразам паставы, з якой вернікі павінны наблізіцца да алтара Эўхарыстыі. Збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольними від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Ісуса Христа. Бо Твоє владарство і мощь, Пане Єсу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И радайте ближнему знак супокою. Мы бачым, як сабраныя ў касцёле падаюць адзін аднаму рукі і жадаюць супакою. Гэты вялікі дар павінен стаць удзелам кожнага, хто набліжаецца да алтара Эўхарыстыі. Узаемная любоў, якой павінны дзяліцца хрысціяне, радуецца прысутнасцю іншага чалавека перш,
чым пачаць змяняць яго. І гэта менавіта пачатак сапраўднага адзінства. Вось, баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не верю, как ты говоришь, але скажи только слово, и будет. Христос сярод нас. Ён прыходзіць да нас штодня. Ён з намі пастаянна, часта незаўважаны. У белым хлебе, які мы бачым у руках святара, сапраўдны Бог. Ён кажа нам: ешце і піце. Гэта цела маё, гэта кроў мая. Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха, таму будзем святкаваць з праснакамі шчырасці і праўды. Аллилуйя. Адбываецца святая камунія, падчас якой вернікі і духавенства прымаюць да свайго сэрца цела Хрыста, прысутнага пад постаццю хлеба. Езус неаднойчы казаў пра тое, што яго цела дае жыццё вечнае. Прагу вечнага жыцця маюць усе людзі. Ніхто не хоча знікаць бясследна ў вечнасці. Езус дае нам унікальны шанс жыць вечна. Ніякія тэхналогіі, ніякія сучасныя даследаванні не ў стане гарантаваць чалавеку вечнае існаванне. Гэта можа зрабіць толькі Езус. Больш таго, Ён абяцае ўсім, хто спажывае яго цела і п'е яго кроў, не проста вечнае існаванне, а вечнае шчасце. У каталіцкім касцёле абрад спажывання цела Хрыста называецца камуніяй. Нават недасведчанаму чалавеку лёгка здагадацца пра першасны сэнс гэтага слова. Камунія – гэта тое, што яднае ў супольнасць. Гэта тое, што вырывае мяне з маёй адзіноты граху і прыводзіць да еднасці з Богам і чалавекам. Трэба прызнаць, што ў каталіцкім касцёле існуюць вельмі сур'ёзныя патрабаванні для таго, каб хтосьці меў права спажываць цела Хрыста. Найперш, кандыдат павінен быць добра падрыхтаваны інтэлектуальна. Ён павінен разумець розніцу паміж звычайным хлебам, звычайнай аплаткай і хлебам эўхарыстычным. Па-другое, прыступіць да стала Христовага можа толькі той, хто не мае на сэрцы цяжкога граху. Гэта азначае, што вернік павінен перамагчы свой страх, свой эгаізм і свой сорам у сакрамаце споведзі. Прымаць цела Хрыста можна толькі з чыстым сэрцам. Толькі тады магчымая сапраўдная камунія, паяднанне з Богам і паяднанне з чалавекам. Важны таксама аспект камуніі прымірэння з бліжнім. Сам Езус вучыць нас: калі ты прыносіш свой дар Богу, а маеш нешта супраць бліжняга свайго, то спачатку пайдзі і памірыся з братам сваім, а потым ужо ахвяруй Богу свой дар. Немагчыма перажыць сапраўдную камунію з Богам, калі ты маеш нешта супраць чалавека, калі ў цябе няма нават жадання прымірыцца. Падчас святой камуніі вернікі моляцца аб дар прымірэння і ўзаемнага прабачэння. І гэта зразумела. Езус уваскрос не для кагосьці паасобку, а для ўсіх нас.
Там, дзе двое ці трое збіраюцца ў імя маё, там я ёсць сярод іх. Езус хоча прабываць паміж намі, бо Ён ёсць словам, якое пасялілася паміж намі. Молимся.
Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добрыни мой ласку з'яднать уси, кого Ты узмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Сёння ў нашым касцёле прагучалі словы радаснага алелюя, якія абвяшчаюць з мёртвых паўстання нашага Пана Езуса Хрыста. І мы былі гэтаму сведкамі. Сёння настаў момант, каб мы ішлі і сведчылі ўсяму свету. І зробім гэта, ідучы ў рэзуррэкцыйнай працэсіі, абвяшчаючы і праслаўляючы уваскрослага Хрыста. І перад тым, як вырушым у гэтай радаснай працэсіі, абвяшчаючы перамогу нашага збаўцы, хацелася б зараз вельмі шчыра падзякаваць усім тым, хто браў удзел у гэтай літургіі. Падзякаваць перадусім тым, каму гэтая трансляцыя сталася магчымай, усяму калектыву, перадусім кіраўніцтву тэлерадыёкампаніі «Віцебск», якая ўжо доўгі час стала добрай традыцыяй, дапамагае нам прапаведаваць. Бо гэта таксама евангелізацыя, тое, што мы сёння з вамі тут памаліліся, гэта стала для шматлікіх людзей магчымасцю удзелу ў гэтай вялікай таямніцы. Шчыры дзякуй перадусім дырэктару тэлерадыёкампаніі, спадарыне Алене Валер'янаўне і калектыву, які сёння працаваў у гэтым касцёле. Усім вам, дарагія парафіяне, служба алтара, сёстрам, канешне, ксяндзу Пробашчу на пачатку. Усім тым, дзякуючы каму гэтая літургія тут, у гэтым прыгожым касцеле сёння сталася магчымай. І дазвольце ўжо зараз павіншаваць вас, дарагія браты і сёстры, з гэтым вялікім святам, святам у Васкрасенні. Павіншаваць усіх хрысціянаў і нашых братоў праваслаўных, якія ўжо заўтра распачнуць уваход у гэтую таямніцу, адзначаючы вербную нядзелю. Няхай агульнае супольнае святкаванне гэтых вялікіх таямніцаў набліжае нас да Бога, але і адзін да аднаго. Няхай гэтыя святы будуць радаснымі, светлымі і нясуць супакой у сэрца, з якімі Христус прыходзіць да нас у нашыя дамы, у нашыя душы. Са святам. А зараз рыхтуемся з вамі да рэзуррэкцыйнай працэсіі. Господ сапраўды ўваскрос. Падчас літургіі пасхальнай вігіліі, якую мы разам святкавалі ў святую ноч Васкрасення, мы перажывалі гэту ісціну, слухаючы Божае Слова і беручы ўдзел у Эўхарыстыі. Урачыстая працэсія, якая адбудзецца праз хвіліну, гэта нашае абвяшчэнне свету, якому Христус прынёс надзею жыцця, што Ён жыве, і гэта Ён, нашае жыццё і ўваскрасенне. Няхай нашыя сэрцы палымнеюць верай і любоўю, асвячаюць свет, якому мы ідзём сведчыць аб уваскрасенні і жыцці Хрыста. Праўда пра ўваскрасенне Хрыста трывае ў касцёле ўжо больш за 2000 гадоў. Евангелісты перадаюць нам апісанне таго здарэння. Пусты гроб, перапалоханая варта і жанчыны, што прыйшлі да магілы. Сучаснаму чалавеку хацелася б, можа, больш яскравых доказаў, запіс на фота-відэаапаратуру ці яшчэ, як модна сёння, стрын-відэа.
Вось глядзіце, доказы, вось Христус паўстае з магілы. Але няма нічога такога. Ёсць сведчанні апосталаў, ёсць сведчанні жанчын, і гэта ўсё. Рэшта – гэта справа нашай веры. Менавіта вера сёння збірае нас у касцёлах і каля экранаў тэлевізараў на пасхальную вігілію. Мы верым у тое, што Езус жыве, што Ён хоча таксама прысутнічаць у нашым жыцці, як жывы і сапраўдны Бог. Ці дазволю я яму зрабіць гэта? Христос увоскрес! Христос увоскрес! Христос увоскрес! Дорогие браты и сестры, падчас пасхальнай вігіліі мы пачулі заклік: узрадуйцеся ўжо хоры анёлаў у небе, узрадуйцеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая ўзнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень з прадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле наша маці, аздоблены зяннем іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Паслухмяныя гэтаму закліку, пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за уваскрослым Христом, каб вызнаць нашу веру ў Яго перамогу над смерцю і д'яблам. Уваскросламу Христу, прысутнаму сярод нас у найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства. Цуд уваскрэсення Езуса Хрыста – гэта, безумоўна, найвялікшая падзея ў гісторыі чалавецтва. Сваім уваскрэсеннем Езус, які стаў чалавекам дзеля збаўлення чалавека, пацвердзіў, што менавіта Ён ёсць сапраўдным месіяй і Сынам Божым, што ў сваю чаргу з'яўляецца для хрысціян крыніцай і матывам веры, надзеі, любові, а таксама радасці. Аднак, каб сапраўды перажыць у праўдзівай радасці урачыстасць уваскрэсення Хрыста і ўсё жыццё, неабходна ведаць сапраўдны сэнс Вялікадня. Далёка не ўсе веруючыя разумеюць і, што найважнейшае, удзельнічаюць у таямніцы Хрыста. Нельга звесці Пасху да веснавога свята, забываючы, што менавіта Христус – гэта праўдзівая вясна, якая не прамінае, што жыццё ў Хрысце мацнейшае за смерць.